Мінск стаў вёскай. Минск живет, как любая деревня. Ленін ледь не перашкодзіў Лукашэнку пусціць газ. Кубракоў 5 гадоў чакаў помсты. Паліцейскі абрабаваў рабаўнікоў. Чым пахне ў Піцеры? Единственное, чем пахнет сегодня во Фрунзенском районе. Вітаем, сябры, у нас чарговы выпуск навін. Пра гэта і іншыя падзеі распавядзём ужо зараз. Лукашенко, нібыта грэчаскі герой Геракл, здзейсніў подзвіг і даў Мінску ваду. Менавіта так гэта падалі ягоныя медыя. На пуле первого наогул прывялі даўнюю цытату Лукашэнкі. Вы хацелі дождь? Я дал вам дождь, якую я адразу прачытаў, як вождь дал дождь. Таму пуск вады можна назваць як валадар і яго дар. Богом. Да. Кажуць, што можна вывесці чалавека з вёскі, але нельга вывесці вёску з чалавека. А вось Лукашенко зрабіў вёску з 2-мільённага горада. Минск живет, как любая деревня. А вось надвор'е падвяло. У гэты дзень было холадна і дажджліва. Такая погода всегда какую-то гадость приносит на территорию нашей страны. Не іначай з Балтыкі вецер дзьмуў. Відаць, і тут змагары вінаватыя. Не змаглі так нашкодзіць, дык хоць дажджу наклікалі. Падчас адкрыцця вады не мог не згадаць Лукашенка і пра ўжо стаўшы традыцыйным клачок зямлі. Нам надо этим заниматься, чтобы не загадить этот клочок земли, на который нам предстоит жить и нашим детям. І не толькі ён так лічыць. Такой жа думкі прытрымліваецца яго ўлюбёная тэнісістка Арына Сабаленка, якая нядаўна заявіла. Заўсёды ганарылася тым, што змагла прабіцца з такой маленькай краіны, як Беларусь. Нагадаем, што па еўрапейскіх мерках Беларусь зусім не маленькая краіна і займае 13е месца на кантыненце па плошчы. Яна большая за такія краіны, як Аўстрыя, Чэхія, Венгрыя, Швейцарыя, Партугалія, Бельгія. Яны ўсё з Расіяй параўноўваюць. Расія краіна вялікая, это праўда. Але гэта як у беларускай казцы, дзе гусак з індыком сварыліся. Галава ў цябе вялікая, гэта праўда, але дурная, як бот. Яшчэ пул первого нагадаў, што 19 гадоў таму, 12 студзеня 2006 года Лукашенко пусціў газ у Докшыцах. Было это таксама перад яго выбарчай кампаніяй. Я поздравляю вас с сегодняшним радостным событием. Але пул прамаўчаў, што пусціць газ у Докшыцах Лукашэнку перашкаджаў Ленін, які якраз тарчаў там пасярод плошчы. Таму Леніна прыйшлося тэрмінова прыбраць прэч з вачэй. Зацесна было двум правадырам стаяць на Докшыцкай плошчы. Іліча загарнулі ў цэлафан і схавалі далей ад лукашэнкавых вачэй, а пастамент тэрмінова раздзяўбалі. Замест яго і паставілі той факел, які нібыта Прамітэй запаліў Лукашэнка. А Леніна паставілі ў Докшыцкім парку, дзе да яго ног прыносілі кветкі камуністы, а на галаву гадзілі гракі. У выніку вінаватым аказаўся ваш пакорны слуга, журналіст Зміцер Рупач, якого разам з калегай Алёнай Шабуняй затрымалі докшыцкія міліцыянты. Не, мы не гадзілі Леніну на галаву, проста здымалі сюжэт пра тое, як докшыцкія ўлады ваявалі з гракамі. У выніку докшыцкі суд аштрафаваў не гракоў, а мяне. Было это 5 гадоў таму. Тады это здавалася дзікасцю, а зараз узгадваецца як вялікі разгул дэмакратыі. Зараз здымак Алёны Шабуні з'явіўся на стэндзе каля міліцэйскага пастарунку ў Віцебску. За што міліцыянты точаць зубы, невядома. Але тут дзіва мала. Вось што ўчвэрыла нейкая Яўгенія, якой, калі верыць таму плакату, і паўгода яшчэ няма. Але ж тут дзіва мала. Ужо 4 месяцы жыве, магла дзе і нашкодзіць. Можа, дзе плюнула на партрэт Лукашэнкі, ці яшчэ што. У Беларусі зараз злачынцамі могуць быць нават ненароджаныя. Вось нядаўна на мяжы з Літвой затрымалі 31-гадовую цяжарную жанчыну, аб чым з гонарам пахваліліся лукашэнкаўскія сілавікі. Што ж яна такого нарабіла? Ды 5 гадоў таму абразіла міністра Івана Кубракова. Відаць, той 5 гадоў не мог спакойна заснуць, усё варочаўся з боку на бок, ды чакаў помсты. Калі б у краіне прайшоў конкурс на найбольш абсурдную справу года, гэта затрыманне, безумоўна, стала б фаварытам. Іван Кубракоў можа спаць спакойна, небяспечная пагроза ў выглядзе цяжарнай жанчыны, якая магла нарадзіць яшчэ аднаго ворага народа, нейтралізавана.
а міліцейскае ведомство прабіла чарговае дно. Гэта ж якім дробненькім і паскудненькім чалавечкам трэба быць начальніку з генеральскімі зоркамі, каб праз 5 гадоў помсціць цяжарнай жанчыне. Вось так пракурор швед судзіць мёртвых, а кубракоў пераследуе ненароджаных. Тым часам у Віцебску поп паехаў на чырвонае святло і забіў на смерць 9гадовага хлопчыка. Здарэнне адбылося 9 студзеня. Але тут міліцыянты могуць яшчэ таго хлопчыка і вінаватым зрабіць. Затое ў Барысаўскім раёне аграрыі могуць хадзіць спакойна. Нядаўна начальства ўручыла ім па флікеру, аб чым яшчэ не прамінула і пахваліцца. За небо ясное, за мысли чистые, дела прекрасные, сердца лучистые. Якія шчаслівыя твары ў аграрыяў. І галоўнае, ідэйна правільны снегавік. Спакойна можа спаць і старшыня Цэнтральнай выбарчай камісіі Карпенка, які рыхтуецца да выбараў і пахваліўся новай кітайскай машынкай для знішчэння паперы. Чтоб я сделал с этой листовочкой, вот поможет этот китайский производитель, я думаю. Ну, а, как говорится, собаки лают, а караван идет. Трэба яшчэ закупіць і большыя сячкарні, каб можна было і бюлетэні пасля выбараў аператыўна знішчаць. Бо зараз выбары робяцца настолькі дэмакратычна, што так званыя члены камісіі хаваюць свае твары або фатографам загадана іх здымаць са спіны, або раптам, калі чыйсьці фэйс выпадкова трапіць у аб'ектыў, то яго трэба аператыўна заблюрыць. Таму па гэтаму здымку можна даведацца, хто будзе арганізоўваць так званыя выбары на Віцебшчыне. Усё правільна, галасаванне ж у нас тайнае, вось і пакрытае ўсё завесай таямніцы. Недарэмна ж нават сваю апошнюю інаўгурацыю Лукашенка праводзіў таемна. А вось начальніку крымінальнага вышуку ў расійскіх мінеральных водах Карэну Неверкяну не ўдалося зрабіць са свайго расследавання таямніцу. Ён вырашыў скарыстацца вядомым бальшавіцкім лозунгам «Рабуй на рабаванае», а ў выніку патрапіў у кур'ёзную сітуацыю. Замест барацьбы са злачыннасцю ён вырашыў папоўніць свой кашалёк за кошт саміх злачынцаў. Відаць, пачуў недзе пра докшыцкага міліцыянта Жгірска. Паліцыя атрымала звесткі аб тым, што 3 мясцовых жыхароў укралі 378 тысяч расійскіх рублёў. Здавалася б, звычайны выпадак для праваахоўнікаў, але начальнік крымінальнага вышуку вырашыў творча падысці да справы. Прыбыўшы на месца злачынства, ён распрацаваў, на яго думку, геніяльны план – забраць сабе 301 тысячу, а астатнюю частку пакінуць, каб усё выглядала як належыць у рамках афіцыйнага расследавання. Але геніяльнасць задумкі хутка выкрылася, бо, як вядома, зладзеі не любяць канкурэнтаў, нават калі гэта прадстаўнікі ўлады. Супрацоўнікі ФСБ ініцыявалі крымінальную справу за рабаванне і перавышэнне службовых паўнамоцтваў з карыслівымі намерамі. Цяпер былы начальнік аддзела можа разлічваць на жыццё за дзяржаўны кошт у казённым доме, дзе ён можа правесці аж да 10 гадоў. А вось жыхары Санкт-Петербурга паскардзіліся на непрыемны пах у Фрунзенскім раёне, які, паводле іх слоў, нагадвае пах газу. Пра гэта даведалася Фантанка. На месца, якое стала прадметам скаргаў, прыбыў начальнік аддзела інфармацыі раённай адміністрацыі Міхаіл Калінін. Па словах чыноўніка, ні пра які непрыемны пах, а тым больш пра пах газу там гаворкі няма. Калінін таксама адзначыў, што ў дзяжурную службу администрации не поступало ніводнай афіцыйнай скарай. Единственное, чем пахнет сегодня во Фрунзенском районе, это началом новой трудовой недели. А жыхарам района, відаць, пара ўспрымаць смурод не як праблему, а як своеасаблівы водар працоўнага тыдня. Калінін яшчэ забыўся Пушкіна працытаваць. Там царь Кощей над златом чахнет, там русский дух, там Русью пахнет. Напрыканцы хачу яшчэ раз павіншаваць сваіх гледачоў з Новым годам, які адзначаецца па старому стылю ў ноч з 13 на 14 студзеня. Яшчэ раз усім моцна здароўя, шчасця, дабрабыту і мірнае неба над галавой. Карыстаючыся момантам, хачу звярнуцца да адміністрацыі Лукашэнкі з прапановай каляндарнай рэформы. Дакуль можна цярпець гэты бардак, калі адны хрысціяне адзначаюць каляды 25 снежня, іншыя 7 студзеня. Я прапаную перанесці святкаванне Новага года на 1 верасня.
як гэта было на Русі з 1492 по 1699 год. Это цар Пётр, гарачы прыхільнік Еўропы, перанёс святкаванне Новага года на 1 студзеня. Трэба вярнуць назад. І як файна атрымаецца. 30 жніўня дзень нараджэння Лукашэнкі бацькі, 31 жніўня народзіны Лукашэнкі сына. Таму і раство трэба перанесці і святкаваць 3 дні. Раство бацькі, потым сына, а пасля і Новы год. Народу гэта ўсё ўспрыме на ура. Святкаваць добра, цёпла яшчэ на двары. А назву для свята можна пакінуць каляды, таму што калян нарадзіўся. Думаю, бацюшкі это падтрымаюць, а пасля і ксяндзы нікуды не дзенуцца. Жыць жа хочацца ўсім, а гэты здымак зрабіць іконай і павесіць у кожным храме. А гады лічыць варта ад нараджэння Лукашэнкі, бо да яго нараджэння ні халеры варта на зямлі не адбывалася. Як вам такая ідэя? Напішыце ў каментарах. Яшчэ ў нас на канале ёсць відэо з просьбай падтрымаць Ганну Канавалову і яе ўнуку. Калі ласка, паглядзіце, і хто мае такую магчымасць, дапамажыце. Разам мы можам шмат. Дзякуй вам за лайкі і каментары. Калі для вас это бяспечна, подписывайтесь на наш канал, ставьте падабайкі або не падабайкі, каментуйце, дзяліцеся гэтым відэо з сябрамі. Жыве Беларусь! Слава Украіне!